Прывітанне, сябры! Мы працягваем раскрываць вам таямніцы кватэры нумар 4 на Карла Маркса 30. Як вядома, у гэтай кватэры з 51 па 80 год жыў народны паэт Беларусі Пятрусь Броўка. Пры дапамозе музейных калекцый мы раскрывалі вам таксама асобу яго жонкі Алену Михайлаўну Броўку. Цяпер надышоў час раскрыць карты пра яшчэ аднаго жыхара гэтай кватэры, сына, які быў не ў цені бацькі. Юрый Петрович Броўка, доктар юрыдычных навук, адзін з заснавальнікаў беларускай навуковай школы міжнароднага права, член дэлегацыі БССР на сусветных канферэнцыях, другі дырэктар літаратурнага музея Петруся Броўкі, а таксама стваральнік першай яго экспазіцыі. Выстава прадставіць вам Юрыя Петровича з усіх бакоў, як навукоўца, як дэлегата, як чалавека. А мы тым часам пакажам вам усе самыя цікавыя моманты выставы ў нашым YouTube-канале і ў нашых соцсетках. Чакаем у госці!